Дзе ён, просячы радасці жыцця вечнага. Даручаю святому Архангелу Михайлу сем'ю Чириця, Шутрових, Позняк, Абакунчик, Дорожко, Пунчик, аб навертанні до Бога. Даручаю святому Архангелу Михайлу на новоохрещеного Домініка і його батьків. Даручаю святому Архангелу Михайлу померлу Софію. Даручаю святому Архангелу Михайлу померлих Татьяну, Викторию, Вячеслава, Валентину, разосудь святого Архангела Михайла, прошу о навертанні здоровья души и тела, позбавления такой незалежности для Маргариты, разосудить святого Архангела Михайла, даручаю семью Рейдерских объявлений и навертании до Пана Бога, здоровья души и тела, просим заступничества святого Архангела Михайла, за Андрея і за докторів, які його лечать, мудрості Божої для усіх їх і дару Духа Святого, святого Архангела Михайла, даручаємо здоров'я Ольги Павла, Ягора, Олександра, Дмитрия, Владимира, Дениса, Артура, Виталия, Игоря, Оксаны, Виктора, Дарьи, Екатерины, Ольги, Анисимы, святого Архангела Михайла, даручаю здоровье Виктории, Дарьи, Евгении, Елены, Алены, Александра, Дарьи, Андрея, Евгении, Никиты, Дианы, Владимира, Анастасии, Янины, Татьяны, Никиты, Полины, Дианы, Бориса, Кристины, святого Архангела Михайла, прошу за Алину, Иосифа, Валерия, Елену, Бронислава, святого Архангела Михайла, прошу за душу померлых Станислава, Казимира, Марьяна, Михаила. Даручаю святому Архангелу Михайлу померлую веру 4 дни после смерти, праз святого Архангела Михайла даручаю Людмилу, Евгению, Александра, Рамуальду, Валерию. Прошу об оздоровлении души и тела моих родных, даручаю святому Архангелу Михайлу померлую Фаину, один год после смерти, даручаю святому Архангелу Михайлу, Аллу, Светлану, Тересу, прошу о здоровье души и тела, святому Архангелу Михайлу, Леокадию, Людмилу, Татьяну, Василия, Валерия, Галину, Викторию, Кристину, Анатолия, прошу о здоровье души и тела, святому Архангелу Михайлу, Александра, Анну, Сергею, Кристину, Григория, Арсения, Елизавету, Никиту. Прошу о падарунку Божых ласк и навертанні, даручаю святому Архангелу Михайлу, померлых Александра, 4 дни после смерти, святого Архангела Михайла, прошу о оздоровлении для Виталия, Леониды, святого Архангела Михайла, прошу за душу померлых Юзефа, Галену, Катярину, Викентия, Николая, Евгению, Александра, Константина, Галину, Виталия, Андрея, святого Архангела Михайла, прошу дай Ильи и Ользе деток, святого Архангела Михайла, прошу навертанні здоровья, потребных ласков для Галины, Романа, Дмитрия, Ксении, Миши, Надежды, Павла, Александра, Максима, Татьяны, Бронислава, Яна, даручаю святому Архангелу Михайлу, Лёдю, Ену, Галину, Каролину и прошу другому родить здоровья для них. Даручаю святому Архангелу Михайлу, Андрея, Агнесию, Регину, с нагоды дня народного, попроси для них доброго здоровья души и тела и всех потребных ласкаў. 184 на пачатку. О Езу наш, свяці нам уцехы, выратуй нашыя душы ад грахоў. О Езу наш, свяці нам уцехы, сэрцы прагнуць любові Тваёй. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Пан з вамі. І з духам тваім. Перапросім Бога за ўсе нашы грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Пане, Ты пасланы аздаравіць скрушаных сэрцам, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Хрысце, Ты прыйшоў паклікаць грэшнікаў, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Пане, Ты сядзіш праваруч Айца, каб заступацца за нас, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Молімся. Міласэрны Божа, ласкава прымі дары свайго люду і ўчыні, каб у найсвяцейшым сакраманце атрымалі ласкі, якіх з сыноўным даверам прагнем. Праз Божа, Ты ўсе наказы святога закону заснаваў на любові да Цябе і бліжняга. Сілай заўсёды выконваць Тваю волю, каб мы маглі дасягнуць жыцця вечнага праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Прыпавесцяў Саламона. Сэрца караля, як патокі вады ў руцэ Пана, куды пажадае, скіруе іх. Кожны шлях чалавека просты ў ягоных вачах, але Пан даследуе сэрцы. Здзяйсненне праўды і правасуддзя больш падабаецца Пану, чым ахвяры. Ганарлівыя вочы і напышчанае сэрца, паходні безбожнікаў — гэта грэх. Задумы стараннага прыносяць дабрабыт, а кожнага паспешлівага беднасць. Здабыванне скарбу языком ілжывым — гэта мімалётнае дыханне тых, хто шукае смерці. Душа нягоднага жадае зла, ягоны бліжні не знойдзе літасці ў яго вачах. Калі пакараны кашчоны, просты становіцца мудрым, а калі мудрага вучыць, ён набывае веды. Справядлівы Бог назірае за домам безбожніка і прыводзіць безбожніка да краху. Хто затыкае вушы на крык беднага, сам крычыць і не будзе пачуты. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Вядзі нас, Пане, сцежкай Тваіх запаведзяў. Вядзі нас, Пане, сцежкай Тваіх запаведзяў. Шчаслівыя тыя, чый шлях беззаконны, хто ходзіць у законе Пана. Дай мне зразумець дарогу Тваіх наказаў, і буду разважаць пра Твае цуды. Вядзі нас, Пане, сцежкай Тваіх запаведзяў. Я выбраў шлях праўды, паставіў перад сабой Твае прысуды. Навучы мяне, і буду ахоўваць закон Твой, і берагчы яго ўсім сэрцам. Вядзі нас, Пане, сцежкай Тваіх запаведзяў. Вядзі мяне сцежкаю Тваіх запаведзяў, бо я ўпадабаў яе. І буду захоўваць закон Твой, Вядзі нас, Пане, сцежкай Тваіх запаведзяў. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Шчаслівыя, хто слухае і захоўвае Слова Божае. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Лукі. Хвала Табе, Пане. У той час прыйшлі да Езуса маці Ягоная і браты Ягоныя, і не маглі наблізіцца да Яго з-за натоўпу. І паведамілі Яму: «Маці Твая і браты Твае стаяць звонку, жадаюць убачыць Цябе». Ён сказаў ім у адказ: «Маці мая і браты мае – гэта тыя, хто слухае Слова Божае і выконвае яго». Гэта Слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. На Бога Айца занясем нашы супольныя просьбы і малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб ён прывёў усіх людзей да еднасці з Хрыстом, цябе просім. Выслухай нас, Пане. За народы, якія пакутуюць ад унутранага канфлікту, каб яны прыслухоўваліся да голасу людзей добрай волі і вярнуліся да жыцця ў згодзе і спакою, цябе просім. Выслухай нас, Пане. За народы, якія церпяць ад стыхійных бедстваў, каб яны як мага хутчэй маглі пераадолець усе цяжкасці, цябе просім. Выслухай нас, Пане. За сем'і нашай парафіі, каб бацькі былі прыкладам для сваіх дзяцей, цябе просім. Выслухай нас, Пане. Ва ўсіх інтэнцыях праз заступніцтва святога Арханёла Міхала для жывых Божага благаслаўлення, патрэбных ласкаў, здароўя душы і цела, а таксама выйсця з залежнасцяў, а для памерлых радасці жыцця вечнага, цябе просім. Выслухай нас, Пане. За нас тут сабраных, каб мы не баяліся цяжкасцяў, з якімі сустракаемся ў нашым штодзённым жыцці, і вырашалі іх згодна з воляй Пана Бога, цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, учыні, каб, узмоцненыя Тваёй ласкай, мы верна выконвалі абавязкі нашага хрысціянскага паклікання. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Валадар, Езу ў жыцці маім, як мой Пан, ува мне Ты жыві, Царства хай Тваё ува мне жыве, Табе служыць хачу, Валадару мой, Валадару мой, Валадар, Езу ў жыцці маім, як мой Пан, ува мне Ты жыві, Царства хай Тваё ува мне жыве, Табе служыць хачу, Валадару мой, Валадару мой. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Міласэрны Божа, ласкава прымі дары Твайго люду і ўчыні, каб у Найсвяцейшым Сакрамэнце мы атрымалі ласкі, якіх з сумленным даверам прагнем, праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Богу сэрцы. У Узносім іх да Пана. Дзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збаўленна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз умілаванага Сына Твайго Езуса Хрыста. Ён Слова Тваё, праз якое Ты ўсё стварыў, Яго ўцялёўленага ад Духа Святога і народжанага з Панны Марыі, Ты паслаў нам, як Збаўцу і Адкупіцеля, і Он, спаўняючы Тваю волю, набыў для Цябе народ святы, распасцёр на крыжы свае рукі, каб смерць перамагчы і аб'явіць з мёртвых паўстанне. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары прасою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з Папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус, Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, Будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства, і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам», просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Дайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Наш Пане Нябесны, з намі жыве, Ён сумным надзею і радасць дае, пакорна сыходзіць да нас на алтар, каб стаць нам пажывай, дае сябе ў дар. Наш Пан добры пастыр, прытулак слабым, дае міласціва у сэрцы сваім, любоўю святою лагодзіць наш боль, і сум разаяе надзеі святой. Наш Пан міласэрны, Ён любіць свой люд, прамень з неба шле у даліну пакут, каб шлях чалавеку добром асвятляць, у сэрцах па небе дугу абуджаць. Наш Пан праслаўлёны да нас. Моцай сваёю ад злога укрый. Молімся. Божа наш Ойча, заўсёды падтрымлівай тваёй дапамогай тых, каго ўзмацняеш сваім сакрамэнтам, каб мы, дзякуючы таямніцам, у якіх удзельнічаем, спазналі ў нашым жыцці плён адкуплення праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхал, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Господи, яди нас до небесный храм, Ты, Боже, спаси нас, Божия, успаши нас, дай силу нам, один в Троице, Богу святый, Табе хвала ва ўсе вякі, калі закончыцца наш шлях зямны, у валадарства сваё прымі. Амэн. Пане Езу Хрысце, укрыты ў Найсвяцейшым Сакрамэнце, прыходзім у гэты пяты дзень навенны перад успамінам святых арханёлаў Міхала, Габрыэля і Рафала. А ў спосаб шчэгульны, асаблівы, хочам прасіць пра заступніцтва гетмана войска, князя, святога арханёла Міхала ва ўсіх нашых інтэнцыях, якія носім у глыбіні свайго сэрца. Асаблівы спосаб гэтай навеннай молімся аб новых святых пакліканнях для службы святарскай, законнай і місійнай, а таксама за цэлую нашу парафію для вяртання да Пана Бога, каб мы маглі нанова паставіць Бога на першае, czyli на тым месцы, дзе Ён павінен быць у нашым жыцці, у нашых справах, у нашых радасцях і смутках, каб мы маглі, дзякуючы Яго заступніцтва, бачыць толькі тое, што добрае ў чалавеку, і гэтае дабро, якое ёсць у другім чалавеку, паказваць, і за гэта праслаўляць нашага Стварыцеля і Пана. Чытанне першага паслання апостала Паўла да Карынцян. Мы абвяшчаем мудрасць сярод дасканалых, а не мудрасць гэтага свету ці знікомых князёў гэтага свету. Абвяшчаем мудрасць Божую, схаваную ў таямніцы, якую Бог прадвызначыў перад вякамі для нашай славы. Ніхто з князёў гэтага свету не пазнаў яе, бо калі б пазнаў, не ўкрыжавалі бы Пана славы. Але як напісана, чаго вока не бачыла, і вуха не чула, і не спазнала сэрца чалавека, тое Бог падрыхтаваў тым, хто любіць яго. Нам жа Бог адкрыў праз Духа, бо Дух пранікае ва ўсё, таксама і ў глыбіні Божай. Бо хто з людзей ведае чалавечае, акрамя Духа чалавека, які ў ім самім? Так і Божага не ведае ніхто, акрамя Духа Бога, Божага. Мы ж прынялі не Духа свету, але Духа Бога, каб ведаць тое, што нам падаравана Богам. і нябёсаў, пераўзыходзіць нашыя здольнасці разумення і ўяўлення. Адсюль святы Павел вучыць: «Ні вока не бачыла, ні вуха не чула, ні сэрца чалавека не маглі зразумець, якія вялікія рэчы падрыхтаваў Бог для тых, хто любіць Яго». Добрыя анёлы адчуваюць поўную радасць, якая ўзнікае дзяленнем жыцця Бога і выпрабаваннем бачання Бога твар на твар. Езус ж кажа пра гэта вопыт анёлаў, калі ён навучае пра гэта супраць маленькіх гэтага свету: «Глядзіце, не пагарджайце ніводным з тых малых, бо кажу вам, што анёлы іхнія ў нябёсах заўсёды бачаць аблічча Айца майго, які ў нябёсах». Святая літургія таксама кажа пра тое, што добрым анёлам дазволена бачыць Бога непасрэдна. У прадмове чацвёртай эўхарыстычнай малітвы мы прызнаемся: «Перад Табою стаяць незлічонае мноства анёлаў, якія служаць Табе дзень і ноч, якія сузіраюць славу Твайго аблічча, пастаянна пакланяюцца Табе». Гэта азначае, што анёлы пастаянна стаяць перад Богам, углядаюцца ў славу Яго аблічча і служаць Яму дзень і ноч. Яны здольныя злучыць радасць, зыходзячую з кантэмпляцыі Божага аблічча, са служэннем верна выконваючы Божую волю, якая даручае ім розныя задачы ў ажыццяўленні спраў збаўлення. Мы захапляемся нябеснай славай анёла і радуемся іх шчасцю, але варта памятаць, што іх вялікая слава і поўны ўдзел у жыцці Бога паўсталі праз іх служэнне. Бо ўсе анёлы былі выпрабаваныя Богам, які аддзяліў іх адзін ад аднаго, гэтак жа, як раздзяляюцца мякіна і зерне. Добрыя анёлы падчас выпрабавання, дзякуючы цвёрдаму стаўленню святого Михала Арханёла, узнялі веліч і святасць Бога і выказалі гатоўнасць у поўнай меры прысвяціць сябе яго служэнню. Такім чынам, святы Арханёл Міхал даў ім вялікае духоўнае дабро, бо сваім воклічам праўды, хто ж як не Бог, ён развёў усе сумленні, адкрыў іх розум для большага глыбокага пазнання Бога і дапамог прыняць правільнае рашэнне, якое вызначала іх вечнае шчасце. Правільны выбар дазволіў ім добра выкарыстаць дар свабоды. Такім чынам, можна сказаць, што добрыя анёлы у значнай сітуацыі абавязаны сваім шчасцем святому Арханёлу Міхалу. З іх боку няма недахопу падзякі і глыбокай пашаны для князя анёлаў анёльскіх хораў. Яны любяць і шануюць яго перш за ўсё за цудоўны прыклад руплівасці і самаадданасці ў служэнні Богу найвышэйшаму. Святы Арханёл Міхал разам з усёй нябеснай світай вучыць нас, што сапраўднае шчасце не ў славе і сіле, не ў адным са стварэннем, не ў багацці і росквіце, але знаходзіцца ў самога Бога, які з'яўляецца крыніцай дабра і любові. Паколькі гэта была навука, якую князь анёлаў хораў правёў для ўсіх сваіх анёлаў. Гэтым ён заслужыў для сябе быць ахінутым бязмежнай удзячнасцю. Акт прысвячэння сям'і святому Арханёлу Міхалу. Вітаю! Святы Арханёле Міхале, анёле ахоўніку і апякуне найсвяцейшай сям'і, правадыр усіх анёлаў, чувай над нашай сям'ёй, якая давяраецца Табе і аддаецца Табе ў апеку. Кіруй намі і вядзі нас. Калісьці Ты запаліў вялікую грамаду анёлаў асаблівай любові да Бога, і дагэтуль запальваеш вялікую сям'ю дзяцей Божых. З'яднай жа ўсю нашу сям'ю тымі самымі повязямі Божай любові і праз гэта ўчыні яе шчаслівай у гэтым і будучым жыцці. Ахоўвай і сцеражы кожнага з нас ад усялякай небяспекі душы і цела. Будзь нашым апякунам, абаронцам, правадніком, нашаю сілаю, апораю і перамогаю. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Заступнік святы наш Міхале, малітвы яго ўзнясі, ратуй, калі здымуцца хмары, моцаю Божай зло разгані. Заступнік святы наш Міхале, малітвы да Бога ўзнясі, ратуй, калі здымуцца хмары, моцаю Божай зло разгані. Заступнік святы наш Міхале, малітвы да Бога ўзнясі, ратуй, калі ўздымуцца хмары, моцаю Божай зло разгані. Святы Божа, Святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, голаду, вайны і заразы, барані нас, Божа. Ад раптоўнай і неспадзяванай смерці, сцеражы нас, Божа. Мы грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Таямніцу сакрамэнта. Усваяй нашы расе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму Тройцы, праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу. Просім Цябе, дазволь нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі святло Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Заўсёды жыва.